Прыйшоў, убачыў, перамог. Юныя прэтэндэнты на чэмпіёнскі тытул дзейнічаюць па тым жа алгарытме. Некалькі хвілін на ўрачыстую цырымонію і ўдзельнікі 3-го абласнога фестываля ўжо ў справе. Выклік чэмпіёна прыняты. Покажете свой командный дух, некоторые покажут свое спортивное мастерство. Для разыгрывання пляцоўка пляжнага валейбола. Тут вызначыліся першыя пераможцы. Каманда Гомельскага района. Кожная зборная, дарэчы, пад патранатам супрацоўнікаў міліцыі. Так што у каго жыццёвыя настройкі збіліся, тут іх скарэкціруюць і настрояць. Фестывальны курс на спорт і эрудыцыю. Каждый сможет показать свой талант, командный дух. Когда я приезжаю в регионы и общаюсь с подростками, некоторые говорят, а мы участвуем в таком фестивале, мы сражаемся. В том году тоже все прекрасно получилось, потому что есть ряд команд районов, которые занимают призовые места, и отрадно то, что некоторые команды увозят огромное количество призов. Алексей, як і многія тут, на ўліку ў камісіі па справах непаўналетніх, за што успамінаць не жадае. Кажа, зараз задача сцерці неправільную фазу жыцця і пачаць новую. Хлопец нядаўна здаў экзамены, паступіў, займаецца спортом. Удзел у фестывале будзе дарэчы. Мне просто это мероприятие нравится, но хорошо. Уже 2-й год сюда езжу. Здесь много людей, много знакомств новых. Но я сам типа спортсмен, поэтому мне интересно это все. Легкой атлетикой занимаюсь. Парковка. Молодец. То есть тебе 1 балл. На фестывальнай пляцоўцы ёсць лакацыі пры дзяржаўтаінспекцыі. Праверка ведаў правілаў дарожнага руху ў гульнявой форме выклікала вялікую цікавасць. Сярод спартыўных матыватараў знакамітыя чэмпіёны. Кацярына Паплаўская готова падзяліцца сакрэтам спартыўных перамог. Ну, по моему опыту, это упорство, настойчивость, дисциплина. Еще не так маловажно работа тренера. Я очень рада, что молодое поколение занимается спортом, увлекается. Причем, я так понимаю, эти соревнования очень разнообразные, очень нестандартные. И я рада, что большое количество людей пришло на эти соревнования и хотят участвовать. 9 спартыўна-творчых номінацый. Праграма выпрабаванняў насычаная. Стральба з пнеўматыкі, фігурнае ваджэнне велосипеда, кіданне валенка. Не факт, што ўсё гэта спатрэбіцца ў жыцці, але трапнасць натрэніруе. Фестывальны рух, выклік чэмпіёна рэалізуецца ўжо 3-й год. Вынік ёсць. Многія падлеткі сталі захапляцца спортам, ды і попыт расце. У гэтым годзе колькасць удзельнікаў ужо каля 400. Для кожнага гэта свайго роду распакаванне талентаў і магчымасць паверыць у сябе. Ірына Рабушэўская, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».